Шакавальнае папярэджанне ад Саакашвілі з-за кратаў. Лукашэнку пагражае новы, больш страшны сцэнар. Галоўная бітва ў Беларусі пачалася. Лукашенко зазірнуў у космас і папярэдзіў аграрыяў. Татальнае вынішчэнне на Гомельшчыне. Міліцыянты пачалі маштабную аперацыю. Мяжа стала небяспечнай для беларусаў. Новыя працэдуры на памежных пераходах абурылі грамадзян. Як кітайцы абулі расейцаў, а заадно і беларусаў. Удар у спіну Мінску. Субота. Добрый дзень. У нас на канале навіны пра Беларусь і наваколле. Пачынаем. Пакуль Лукашенко паўтарае, што Беларусі нічога не пагражае, былы прэзідэнт Грузіі Міхаіл Саакашвілі, які цяпер знаходзіцца ў турме, папярэджвае пра зусім іншы сцэнар. На яго думку, калі Расія працягне прайграваць вайну ва ўкраіне, Крэмль можа паспрабаваць узяць пад поўны кантроль сваіх найбліжэйшых саюзнікаў. Мы набліжаемся да вельмі небяспечнага перыяду, калі поўная ваенная акупацыя Грузіі можа стаць непазбежнай. Калі Гітлер пачаў сутыкацца з сур'ёзнымі цяжкасцямі, ён адсунуў у бок сваіх сатэлітаў і ўвёў прамое нямецкае кіраванне. Пуцін прайграе ва ўкраіне, і я перакананы, што паралельна ён пачне экспансію ў бок Беларусі, Грузіі і Арменіі, каб усталяваць поўны кантроль. І гэты прагноз цалкам можна прымерыць і да Беларусі. Бо паводле Саакашвілі Лукашенко ніколі не быў прыхільнікам Крамля, а проста заўсёды выбіраў бок сілы. Я даволі добра ведаю Лукашэнку. Ён не любіць Расею, яму не падабаецца Пуцін. Ён любіць толькі самога сябе, разумее мову сілы і можа быць вельмі гнуткім. У 2022 годзе ён адыграў вельмі негатыўную ролю, бо паверыў, што Кіеў удасца ўзяць за 3 дні. Сёння ж, калі гэты план праваліўся, пытанне толькі ў тым, наколькі доўга Лукашенко яшчэ зможа захоўваць сваю звыклую гнуткасць. У Лукашэнкі цяпер свой фронт. Пакуль увесь свет абмяркоўвае войны і міжнародныя крызісы, у яго пачалася галоўная бітва года. Бітва за ўраджай. Чарговы раз перасаджваючы чыноўнікаў, пакуль толькі з крэсла ў крэсла, дыктатар пачаў вучыць іх, як трэба арганізоўваць жніво. Бо, як вядома, без яго ў краіне не толькі нічога не робіцца, але нават надвор'е не змяняецца. Лукашенко ўжо і ў космос паспеў зазірнуць. В этом году урожай хороший, дай Бог убрать. Особенность в том, что надо комбайны и зернотока, чтобы были в порядке. Вы же видите, что дожди идут, дай Бог, чтобы прекратилось, но завтра, послезавтра циклон еще нас потреплет прилично, который движется к нам с северо-запада. Это я вот по снимкам из космоса посмотрел, поэтому нам надо это пережить. Ну, вядома, хто яшчэ, калі не кіраўнік дзяржавы, павінен паведамляць пра рух цыклонаў. Метэаролагі могуць адпачываць. Цяпер без загаду Лукашэнкі ні дождж не ідзе, ні сонца не свеціць. Паклапаціўся ён і пра бульбу, каб фітафтора, не дай Бог, не з'ела, і пра камбайны, і асабліва пра камбайнераў. Развивается неплохо. Ячмень мы начали убирать, и вроде неплохой ячмень. То, за что мы боролись, получили хороший результат. Но посевы могут зарастать быстрее сорняками, потому что такая погода. Поэтому посмотрите внимательно на то, чтобы все комбайны были в деле. Все. Это преступление, я уже сказал, если на каком-то комбайне не будет механизатора хорошего. Засталося толькі адправіць на пале яшчэ больш міліцыянтаў і пракурораў. Хаця яны і так актыўна шчыруюць на жніве. Адны шукаюць, хто скраў салярку, другія ловяць выпівок ды абібокаў, трэція шукаюць прыпіскі. Так што ўборачная кампанія ў Беларусі даўно ператварылася не толькі ў сельскагаспадарчую, але і ў сапраўдную сілавую аперацыю. Актыўна падключыліся да жніва і міліцыянты. Яны не толькі ловяць тых, хто прысабечвае паліва, збожжа ці ядахімікаты, але і непасрэдна ўбіраюць з палёў ураджай. Толькі не азімы ячмень ці рапс, а мак і каноплі. На Гомельшчыне нават аб'яўленая адмысловая аперацыя «Мак». Пачалася яна яшчэ 1 чэрвеня і працягнецца да сярэдзіны верасня. За месяц сілавікі адрапартавалі пра 331 выяўлены ўчастак з нарказмяшчальнымі раслінамі. Паводле іх звестак яны знішчылі каля 290 кілаграмаў маку і амаль 10 тонн канопляў на тэрыторыі больш за 12 гектараў. Найбуйнейшыя зараснікі знайшлі ў Гомельскім і Петрыкаўскім раёнах, але дасталося і вяскоўцам.
За некалькі кустоў маку на прысядзібных участках пакаралі жыхарак Брагінска, Рэчыцка і Чачэрска раёнаў. Усяго да адміністратыўнай адказнасці прыцягнулі 9 чалавек. Акрамя таго, міліцыя паведаміла пра ліквідацыю 5 памяшканняў, дзе нібыта вырошчвалі нарказмяшчальныя расліны. На іх арганізатараў ужо завялі крымінальныя справы. Паляваць на мак і каноплі сілавікі абяцаюць як мінімум да сярэдзіны верасня. Вось бы накіраваць энергію міліцыянтаў на змагання з баршчэўнікам ці залатарнікам, які бы расейскія акупанты працягваюць заваёўваць палеткі, вычысняючы з іх спрадвечныя беларускія расліны. Найбольш гэтай заразы на Віцебшчыне. Асабліва палюбіў баршчэўнік Ушаччыну, малую радзіму Васіля Быкова ды Рыгора Барадуліна. Відаць, не падабаецца яму беларускі дух, вось і лютуе там. Ах, какая красота! Ушачский район. Какая красота! Борщевичок растет, и никому нету дела. З баршчэўнікам, вядома, спрабуюць змагацца рознымі метадамі, і хімічнымі, і механічнымі. Але сілы няроўныя, і паўзучая акупацыя працягваецца. Борщевик такого размера я даже не берусь сказать. Может быть 4 метра, а может и выше. И его столько много, что мы просто не перестаем удивляться. Разводзіць яго пачалі яшчэ пры таварышу Сталіну як альтэрнатыву амерыканскай кукурузе. Дарэчы, як і правадыр усіх народаў, баршчэўнік таксама паходзіць з Каўказу. Расце ён хутка, догляд патрабуе мінімальны, зялёнай масы дае шмат. Думалі, хутка накормяць кароў, ды заліюць краіну малаком. Але расліна аказалася з характарам. Мо таму і баяцца міліцыянты чапаць, бо гэта ж падарунак самога Сталіна. Развязці яго на палях было лёгка. А вось вывезці як, пакуль ніхто толком не ведае. Конца края нет. Вот сколько едем, столько борщевик. Просто огромные поля. Боремся мы, боремся с борщевиком. Но конца и края нет. Огромные просто поля борщевика. И весь цветущий. Это в следующем году здесь будет не пройти. Таму, каб перамагчы баршчэўнік, ёсць два спосабы. Народным умельцам трэба навучыцца здабываць яго чароўнае зелле, якое б цешыла душу і цела, і тады баршчэўніку будзе аб'яўлена сапраўдная вайна. Або аб'явіць баршчэўнік нацыянальным сімвалам вольнай Беларусі, і тады міліцыянты выгрызуць яго зубамі да чорнай зямлі. Пішыце ў каментарах, які спосаб, на вашу думку, пасуе больш. Але пакуль да баршчэўніку рукі ў лукашэнкаўскіх сілавікоў не даходзяць. Яны адчайна змагаюцца з усім беларускім ды тлетворным уплывам захаду. Бо як яшчэ патлумачыць тое, што на мяжы людзей прымушаюць раздзявацца дагала? Хіба толькі тым, што 10 гадоў таму Лукашенко загадаў. Надо раздеваться и работать. Надо раздеваться, напрягаться и работать. Вось яны і напружваюцца. Толькі не самі распранаюцца, а прымушаюць гэта рабіць іншых. Як паведамляюць беларусы, апошнія месяцы на мяжы тых, каго калісьці затрымлівалі пасля 2020 года, усё часцей адпраўляюць на асабісты нагляд. Пасля праверкі тэлефона загадваюць распранацца да бялізны. Пры гэтым побач стаяць так званыя панятыя, а людзям тлумачаць усё проста. Такое распараджэнне зверху, або да вас няма даверу. Асабліва, відаць, карціць распранаць жанчын. Год жанчыны ж як-ніяк Лукашенко абвясціў. Нават галоўную жанчыну краіны на мерць змясцілі. Вось і стараюцца рупліўцы. Лепш бы з такой стараннасцю баршчэўнік па ўсёй Беларусі вынішчалі. Пакуль лукашэнкаўскія сілавікі людзей раздзяваюць, кітайцы іх абуваюць. Расейцы ў прамым сэнсе, беларусы ў пераносным. У расійскім Чалябінску на кірмашы пад шыльдай беларускі абутак насамрэч прадавалі кітайскія чаравікі. Падман выкрылі самі расейскія кантралёры. Яны зрабілі кантрольную закупку і высветлілі. На скрынках пазначана, што абутак нібыта беларускі, а ўнутры ляжыць прадукцыя, імаверна, кітайскай вытворчасці. Пасля гэтага рэкламу кірмашу давялося тэрмінова прыбраць. Арганізатарам цяпер пагражае адміністратыўная адказнасць. Ва ўсёй этой гісторыі ёсць і адзін прыемны для беларусаў момант. Калі ўжо ашуканцы выдаюць кітайскі тавар менавіта за беларускі, значыць беларускі абутак у Расеі па-ранейшаму лічыцца больш якасным і карыстаецца значна лепшай рэпутацыяй.
Пакуль кітайцы абувалі Чалябінск, Лукашенка абуў канькі і выйшаў на лёд. Дыктатар, які яшчэ нядаўна ледзь валок ногі на лесвіцы ў Інданезіі, цяпер ужо вучыў прафесійных хакеістаў забіваць галы, а дарослыя дзядзькі, якія гуляюць у наймацнейшай лізе свету, сумленна паддаваліся дзеду. Перад матчам хакейных зорак у Вічебску ў Алімпік-арэне сабраліся беларускія гульцы НХЛ. Браты Протасы, Ягор Шаранговіч, Аляксей Коласаў, Мікіта Талапіла, Ягор Борыкаў, Вадзім Мароз і іншыя выйшлі на лёд разам з Лукашэнкам. Прэс-служба з гонарам паведаміла, што столькі беларусаў у наймацнейшых лігах свету яшчэ не гуляла ніколі. Што праўда, галоўнай зоркай трэніроўкі, як заўсёды, абвясцілі не хакеістаў НХЛ, а самога Лукашэнку. Бо калі верыць дзяржаўнай прапагандзе, без яго і шайба не ляціць, і нават вада не замерзае. Но прафесіяналам заставалася толькі своечасова падставіць клюшку, каб галоўны хакеіст краіны зноў адчуў сябе чэмпіёнам. На этом мы з вами развітваемся. Калі вы ў бяспецы, подписывайтесь на наш канал, ставьте падабайкі, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі і пішыце, што вы думаеце пра гэтыя падзеі. Заставайцеся сабой і да пабачэння. Жыве Беларусь!